Оу, прывітанне, мае даражэнькія, прывітанне. Сёння, як заўсёды, танкі, паспрабуем зрабіць прыгажосць хоць дзе-небудзь. А таксама пад музычку, пад усё гэтае, што мы так любім. Чакайце, знайду сваю трансляцыю, бо пакуль на ютубе я не бачу. Заўсёдныя адныя тыя ж граблі. Што з ютубам не так? І вось, бачу, што ёсць гук, і вось, бачу, і гук ёсць. Добра. Не будзем цягнуць кота за яйцы. Пачнем з арты. О, у меня на гэтай арце 46%. Нормалёва. Учора, калі што, мне быў нармалёвы дзень, нягледзячы на тое, што я стаміўся пасля выходных. Вось, але атрымалася правесці вельмі добра 2 стрымы, дзякуючы майму гледачу Lunar One, якога завуць Ян, як ён казаў. Вось, вельмі развесяліў мне і, як бы сказаць, як бы мовіць, прыукрасіў усё ж такі гэты час. Вось, а таксама учора я зняў 3-ю частку Ghost of Tsushima, яна з'явіцца сёння ў 2 гадзіны дня. Бо калі што, калі чакаеце, то вось вам невялічка такі спойлер. А яшчэ сёння планую зняць першы свой выпуск па флайт-сімулятары. Пабачым, што гэта, як гэта, ці атрымаецца хоць што-небудзь зрабіць за гадзіну, як я мне будзе сёння. Вось, дзеля гэтай гульні, але я вельмі спадзяюся на тое, што ўсё ж такі з'явіцца гэная гадзіна. Бо, ано чапіся. Бо хочацца палятаць, хочацца пабачыць усё ж такі родную Беларуську, хаця б з неба. Ой, як гэта я сваім задам паламаў той бок. Ох уж гэтая фізіка у гульні. Так, па-першае, мы тут будзем бараніць нашых хлопцаў, якія будуць там. А ну, стой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О. Ёсць. Аглушэнне для двоих ёсць. Даелі. Малайцы. Прабачце, трошки ў носе там ёсць у мяне. Трэба будзе зусім трошечки палікавацца, калі будзе час. 3, 2, 1. Не, нема нічога, то так. Едзе. А ну стой. А на табе. А на табе. Ну, іх тут даволі шмат танкаў сюды паехала. Слухайце, у іх ажно 3 яшчэ засталіся ў яме, а нашыя стаяць разам з гэтым Сором. 3, 2, 1. Урвіска ўніз паляцеў снарад. Гэта кепска. Леопард, ну ты ж ёб твою налево, ты ж леопард, ну. Вай. Так, у гэтага -2. Всё, ён пусты. Выходзь, ён пусты. Ой, дурань. Даў яму перазарадзіцца. О, дякую Богу. У нас тайп не дурак. І... Стой трошечки. Постой, потерпи. Добра. Конечно, прамое траплянне было б яшчэ лепш. Супер. Але ўжо як ёсць. А ну стой. Халера, гэтая кобра, яна такая засранка. Памятаю, як на Е-75 гэтая поскудь мне ў бок выскочила. Ды давай накидывать. 1500 з барабану зняў. Е-75, уявіце сабе. Не абы якому танку. Стой. Стой на месцы, вельмі выгодна стаіш. Ёсць прамое. Ты, можа, адыдзеш адсюль, а?
У тебя танк за спиной. Але дурань, але дурань. Ну что ты стоишь в этих музах? Ой, зразумела чего. Блять, а гэта з барабану, паглядзіце, што нарабіў, 2 танкі забраў. 27, 27, Не, наши АПТшки ни до чого. Это просто инвалиды по житті. ВЗ-111 досюль стоїть на гэтым месцы адным. Нават не вырухнецца. 2-1. А дзе я? Ой, чакай, ой, чакай, ой, чакай. 75, ну бля. Ну, 111 трохи вырахнуўся, а толку з гэтага. Як з козла молока, слухайце. О, прывітанне, нехто ўжо далучыўся. Я толькі пачаў. На, табе на ногу. Так, а что тут робить? Яны мяне не высветяць, я спадзяюся. Высветяць, конечно ж высветяць. Трошки вось так стаць трэба. Але калі адсюль выйдуць, то мне хана. Ну, дзе святло? БЗ, Т-30. Так. Прыйдзецца чакаць яшчэ вельмі доўга. О, добра, давай, зводзімся. Трапіў? Ёсць, трапіў. Так, моя любимая Когра. Яшчэ 13 секунд. Добра. Адсюль не павінна мяне пабачыць. Я павінен стрэліць нармалёва. 2, 1. 145 усяго ж. І все, трэба цікаць. Ось тут стаць. Так, не той працал. На. Ой, як пацінка атрымалася. ВЗ наша там змагаецца як у свой апошні раз. Хары, ты хочаш аб'ехаць, ну так, дакладна. Ён хоча аб'ехаць. Так, Ксор. Ксор. На, 270. А, як табе? А, спадабалася? Я рад, што спадабалася. Там тартой з'едзе. 5, 4, 3, 2, 1. Ну. Ай, не! Господь! Оглушила, бляха-муха. Треба сховаться тут. Гляньте на ВЗ-ху, як зажив. Як ніхто ён зажив тут. А ну виходь раз на раз, давай. Чуєш, говняк? Тут ці можна їм допомогти? Не можна, не достаю. Ну, хлопцы, вы зрабілі цуд. Вай, что ты наробіў? Так, давайте-ка я вось сюди перекину на угас гэтай галдовы. Прожетта 66, я не памятаю, ці ён барабаны ці не. А Т-30 неведома чаго цягне.
молодчинка. Ой, молодчинка. Так. Шарфутюр. Шарфутюр мог би і по центру вже виїхати тут. Бо його хапало тут і часу, і усього на світі. Де ж яны? І КПЗ так само мог уже бути ось тут, ну. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, што гэта робяць, а? Это ж команда у іх. А ну назад. Сдай назад, поскуть. Давай. 5. Тут такие пиксели не могу трапить. Ай-яй-яй. Бля, ну... Ой. Чакай, не едь. Тобі лепей тут. Ось тут стоять треба. Чуєш? Я тут так само стою, як йолопінейки. Він просто вийде ось отсюль і хана мені. Ну, я ж кажу, він туди поїхав. Лепей тут их музах стать. Ой, поспробовать его ніяк висвітить. І у мене звичайний фугас. 248. Сука, йому хапило одного набою тільки. Ай, курвиска. Т-30, ну ти, конечно, ее... На кой хуй ти туди поїхав? Стояв би одразу тут уже ти... Починіться, як її назвати. Поміж скалами. Все було б добре. На жаль. Поглядим? Давайте поглядим. Махчима затягне этот бой. Для маскировки Шарфутюр повинен його перегулювати. Що ти робиш? Що ти робиш, дурниця ти? Вай. Хто это хоть? One Puppet. Чего? Конфетти. Ой, как по гэтым нику ще нешта было зразумело. Блядь, ты можешь звестися, дурань? Нет, тут хіба что все. Хочется додать только охуенный план, Волтер. Хотя я не ведаю, что там отраціць было ў галаве, але дакладна ў яго не атрымалася. Я нават медальку атрымаў. Паглядзіш ты на гаўняку. На гаўняку атрымаў медальку. Што тут яшчэ насыпалі? Купляйце ўсе на свеце. Зніжкі нейкія на гістарычныя танкі. Валента 14. Ой, халера вас бяры. Вам толькі грошы давай. Так, зноўку яшчэ раз. Спроба номер 2. На гаўняку вы перамагчы. А ну поехали на воду. Попробуем трошки город пострелять. Поедем на А8, А9 позицию.
Але што я ніколі яшчэ так не рабіў. Вось адкажыце мне, на што рабіць гэтыя вось жетоны? Каму яны патрэбны? Лепей бы беларускую мову перанеслі на еўросерверы. А то на СНД яна ёсць, а сюды я не магу скарыстацца на еўросерверах. Так, 2 есотых, 1 эстонец наш увогуле, я карта паехаў, паглядзіце, ён разам за мною ездзіць. Дзіва дзіўнае. Так, ВЗ ўжо ёсць, ага, добра. А яшчэ дайце святла, калі ласачка. О, глядзіце, першы кліент. 3, 2, 1, готово. Курва, мать, ну ты паглядзі, куды яно паляцела. Ну на што гэтак рабіць, а? КПЗ, пачакай 11 секунд. Я тебе доберу. Эмиль, дашь святло? Эстонец, может ты даси? Не? Ну кто-нибудь дайте светло. Ага, вось яно. І тут і КПЗ ёсць. Так. Хавайся, тут страшно. І... Трапляння. Ай, смакота. Маус. На жаль, я его не пробью. Максимум гэта павешу оглушэнне нейкае. О, а гэта мой клиент. 3, 2, 1, шот. Полетела. Эх, не долетела, калі б нават трапила. То максимум толькі оглушила б. 5 цент. І магчыма зачараваны, што ў першы стрэл у цябе не паляцеў. То бок статыстыка ў цябе паменш за 50%. Вангуй, так бы мовіць. Так. Ой, а чаму я сюды не прыкідваю? Там нешта мешае, перашкаджае. Глядзі, што ён робіць, а? Дзеўка за рулём. Эй, стой! Куды ты паехаў? Карацей, трэба сюды. Трэба сюды зводзіцца, каб гэтых хлопцаў патрымаць, бо яны тут зусім падыхаюць. І... Хопля! Прабач, калі што. Я табе таксама аглушу. Так нельга рабіць, але ўжо як ёсць. Мантикора могла б пад'ехаць ужо. 10, 9... Ой, зноўку мінус. Шахтёр. Ажно 2 адразу. 2. 0. А што ты тут робіш? Ну-ка. Да ёб твою налево, блядь, што гэта такое за стрэлба? Гульня. Гляньте, амаль у край. Бачите, ось сюди. Ёбань, бляха. Гульня, что называется. РХМа, знішчайце РХМа. Бо я праз гэта не прокидываю. Да ёб твою мать, ну. Зноўку не ляціць. Так, трэба неяк стаць. Ой. Ця ПРХМ б забраць, а? 4, 3, 2, 1. Ну давай. Не, ну ты паглядзі на гэта, як? Як ты, курвіска, не згубіў ніводнага ХП? Тож зусім побач з табою упаў снаряд. Ой, блядь, што за гульня? И она меня катуе. Сиди, паскуда. На! Пиздец, третий снаряд у яго не ляціць. Я бы паглядзець статыстыку гэтага РХМу.
адказваю, адпавядаю, што будзе гаўно поўнае. Калі так ажно ж не ляціць у яго, калі не здымаю яму ніводнага хп з сплэшам, ну то гэта трындзец поўны. Трэба пад'ехаць да хмызоў. Сустрэць іх тут. Куды ты там зводзішся? 7! 7, сука! Што? Што гэта было? 7 хп. Як гэта? Так, бля. Дзе твоя статыстыка, Архаем? Сюды хадзі. Што гэта было ўвогуле такое? Дзе тут дасягненні? Так, дасягненні... 52. Уй, яго ведае, бля, што за таго мяне так. Ой. А таму што гаўно баі. Прывітанне табе, ну. Лаешся. Ты бачыш, якія баі ці не? Бачыш, што не ляціць у гэтае гаўно? Як тут не лаецца? Сидишь на працы, сумуешь? Вырашила зайти до меня. Ой, гаўно мапа для гэтага танку тут. Што яшчэ тут можна рабіць? Ажно не цікава слухаць. Мой. Ваши пяшчотныя вушкі такога не хочуць слухаць. Таму ты і не любіш танкі. Страшно. А што тут жахлівого вже? А хвостяк ось. Сранка. Ну ідзі. О, траплянне ёсць. А ну-ка, елочку паспрабуем. 5, 4, 3, 2, 1. Ну. І... Я лічу, што я зараз траплю. Яно так добра паляцела. Траекторія была ідэальная. Что ты там смайлики некие пишешь мне? А ты хіба что не лаешься, что так реагуешь? На что? 3, 2, 1. Ой. Не. Так, давайте сюда. Восемь, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И не поехал. Лист, ты наступный. Добре, что наши центр заняли. Яны яшчэ будут долго там трывать. 3, 2, 1. А ну, стой на месце. Ты глядзі, што ён робіць. І 100 хп мінус. Ось ти зайшла на стрим, а чаму музыку не уподобляешь? Ось засяродзілася чамусьці на лаянцы, а музыка як табе? Хе-хе-хе. 5, 10, 9, 8. Чакаешь, що перезаражаюся. 3, 2, 1. Да ёшкин, матрешкин, ну погляди, у меня тут своя музыка, у сенсі
Нехто прийшов там у офіс твой. Не зрозуміло, як тут. Т-55А. А ён от мяне засеивайся. Я тут как тебе слухать, а не музыку. Ну то давай поразмаўляем трошки. Калі ты уже так ставишь пытанне гэткае. Я больше не буду лаяться. Только каб ты была счастлівая. Ну, калі так можна мовіць. Калі гэта хоць трошки тебе шчасця дадасць. Якія планы у тебе на сёння? О! Добре, добре, добре. І... Ай-яй-яй, ну. О, добре. Пойде, нехай так і буде. Ліс. Ні, так його. 3, 2. Я довольный. Я задоволенный. А наши базу захопили. Что? 14-3 они базу купили? Ой, какие дурные. Тебе что, нечто рассказать? Какую-нибудь историю? Это ты не пишешь ничего. Ну, добре, буде нас прописать нечто, то питання, что. А так я буду гулять, коли что. Постараюся не лаять, заради тебе. Але не гарантую, коли что. Бо танки — гэта танки. Ой, а мы утопія, а мы на малой карте Энск. І що робить, і як робить, і чому робить. Поедем, поспробуем зловить некого. Ой-ой-ой-ой. Ці удастся, ці не. Шесть, 5. О, на. Перший пайшов. Другий пайшов. Третій. Ну, коли ласка. Ай, холера тебе бери. Не отрымалася. Так, ну поехали далее у центр Йохуду помогать. Т-44 там нечто робить. Эй.
Ну што ты чапляешся за куты гэтыя? Мне падабаецца, як ён глядзіць гэты кут. 3, 2, 1. А, я не пробил. Ага. Так, а что мы тут будем робить, а, хлопче? Хутчэй за ўсё, яны горад увогуле не поехали. Ты нікога не бачыў, я так само нікога не бачыў, тому давай, дапамагай. Там 103, там 101. Зараз заберем 103-го. 3, 2. Все, у их тут габела. Однозначно мы их переиграли. И зноў кут. О, а як я його не бачу? Ага, ось він. Ой, мені шкода, що я озираюся. Так, хто тут у нас? Нейка Ганкевича. Зараз одлячу від його. Так. 6, 5, 4. О боже, ну як довго ти зводишся. Ти ще й не трапляєш. 1 з 4. Ну такое, ведаете. Их тут нема нікого, как Костя меня танковал. Можно не переключаться на голду. Спокойно догуливать гэты бой. Тебе что, нема других танков? Ну что ты у меня целишь? Чекай. Один есть. Добре. Шаретир. Ну и все. Конечно. Конечно. Апошніх снарядів не трапив. Як так? О, ничто себе. Несподянка. Так. Ой, після вчорашнього навіть не хочеться за лінкси саджатися. Так, 7500 шкоди. Коли б добре все пойде, навіть на CS це можна зробити. Маю на увазі 7500 одразу нанести. Так, едем у кут, як заўсёды. Едем бараніць гэтыя пазіцыі.
Со мною 13-105. Я спадзяюся, ён таксама ў клуб едзе. І мы павінны там перамагаць. Дакладна, бо. То у нас Леопард першы таксама ёсць за нами. Хто яшчэ там? Ражета 60. Не, мы павінны адбіраць гэты код. 100%. Толькі давай за мною, давай. Не становись, охмызы. Што з гэтымі не так людзьмі? Но ой, УВН і ГТ яшчэ іх не хапае. Земля. Ёсць. Ну ўсё, табе габэла. На альфа яшчэ не вылятае. О, у іх там пражета. У іх там пражета стаіць. У іх там пражета стаіць яшчэ. І тут 13-105 пад'ехаў. Так, мінус. Леопард. То хотя, як я його... А, ну мені огляду не хапає, він не прикачано в околі. Чекай, де ти там? А як ти тут стоїш? Неужели там у тебе така добра позиція? Неужели... Блядь. Оскуть, ты тупая тварина. Ты можешь проехаться сюда? Прикрывай ее, иди в сраку, кондона кусок. Приедь, дожми. Сука. Козлина, бляха тупоголовая. Рожета, бляха, тебе 13-105 высветить, як пить дать. І мені ён так само высместить праз гэтых мызы. Ні огляду нема, толькі у гэтага долбояшчара можа быць. А ён сюды не поехал. Что робить? Нема чого тут, бачиш, висовуватися. У мене заберуть. Налево, мать. Как тебе черти драли 13-105? Полтеха стало у музею, все. Тебе ще на базі встав разом з артою. На всілякий випадок, чому ні? Нарешті ти куди ти поїхав? Ёб твою мать. Ёб твою мать, дебілу кусок. Просто поглядите на гэта. Ой, блядь. На гэты цуд. Генамодифицированы. Твою мать. Что ён зрабіў? Мутанта кусок. Ну все, габела.
Ой, бля, 13-105, ты 205 рейтинг, ты погляди на яго. Што гэта такое ўвогуле? Ён на гэтым танку адгуляў ужо кучу баёў, бо 205. Як ён гуляе, боже мой. Мусор, просто смецце. Заруініў увесь бой. We don't need to talk about it. There's nothing left for us to say. Too many thoughts around us. All these words are always in our way. Удесь. Тут дев'яток. Ну, не ведаю. Докладно трэба ехаць да цяжыкаў или здесь спадзявацца на тое, што ім не дазволяць гуляць там, каля іх не будуць перашкаджаць гэтак далей. Бок ад маскіроўкі, ад агляду нешта ды атрымаецца зрабіць. Едзем туды, станем тут, паспрабуем цэнтр пакідаць, калі нехта будзе ехаць з супраціўнікаў. Карацей, где ты там едешь? Тут нема. Ну и ладно, никто не поехал в центр. Панзерваген сам гуляем у свою гульню. Так. Что? Валим древы. Все и тое. Ось так. Два 277, ну-ка. Тут тайп стоит. Бум. Центакшн X стоит, там так само на отстреле. Невыгодно я тут стою. На цюль кидав хіба що так. Я навіть його не бачив. Грамотно. Вот прожета забирается. Фаза. Протиснемся до Микса. Нема. Пробиття нема. Давайте переключимся с вами на Умулі. Там тортик. Чи ми зараз полосуємося трошки. Ні, нема такої можливості. Але засвітилися, то бок. Пош стоїть, ага. Аккурат так ось ти робиться, так? Що ти робиш? Його не бачно тут. Ну, блядь, ну... За самого нечто стоит, голову опустивши.
хтось на нас розвернеться, мені подається. По 40-й повинен його. Ага, 140-й повинен його був бачити. Щось там ніяк не продавається. Отсюда листи. Я уже шотный за фаша. За что ты робишь? Боишься на фаша вывести, так? Страшно тебе гулять, жить. Тут я, конечно, еду так себе. Так, його мінус 3 вже. А 155-го кольки снаряду. Кольки набою. Слухайте, я не пам'ятаю, кольки набою у 155-го. Ну докладно 4 есть. У фаша Б 3 снаряди, так? Але не помиляюся. Так. Не пхайся. Куди полетела там, а куди полетела, холера його ведає. Слухайте, 1500 гэтай дашки і все некая марная. Пара-ра-ра-бум, да. Гусельку зняли ему и все на этом. Так, Мантикор, ходи сюда. Професійний стрел. 1500 настрел, 4 фраги. О, боже, 1500 настрел, калі што гэта ўсяго ж 4 траплянні. Ну так, грубо калі казаць. Ой. Так. Икса знялі. Тут можна нарэшце купіць нешта. Гэтай пракачцы. Гэта рыштунак змяняць. Не патрэбна мне рыштунак гэты знімаць. Так, CS-ка. О, у CS-то таксама ёсць магчымасць. Ага, што у нас доступна? Нешта. Што у нас тут? Ну давай. Што у нас по обладнанню? Угу. Тут зведзенне і дасылач. Як тут быць? Слухайте, трэба будзе паглядзець нейкі стрым у якога-небудзь паважанага стрымера на гэтым танку, да паглядзець яго абсталяванне, якое ён ужывае. This poison's in my veins. Liars are all the same. We keep seeing their eyeballs glued to us on the sidewalk, but that look could kill. They are trying so hard to find all Так, ага. Няблага, девятки. Не ведаю, ці лепш ехаць направо. Толькі у нас ЛТ, одна ЛТ толькі. А куди яна поїде, цікаво?
Куда ЛТшка поедет наша? Ладно, поехали направо. Направо, на открытую простору. Ее налево едем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось сюда, под корабельчик, треба поджаться, поспеть. Мне подается, это будет лепей, чем ехать налево. Я там не люблю гулять, бо там потребная башня, потом потребная... Тебе трошки пошанцевало, как ты траплял у інших, а у тебе не трапляли. Бляху, тут совсем нема танка у нас. Я, СТБ и Панзер. Кунцпанзер. Коли то будет супротивник, шмат. Нам трындец. Угу. І все, мы едем. Ты поглядишь на его. О, фармим. За домом не достал. А ну выйди. Где ж ты ездишь там? Так, Т-49 змели. А это означает, что мы можем ехать. Так, 705 у нас, глядите, что робить, а? Ой, это тактика. Их ніхто тут буде. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, добре. Нема нікого, хлопче. Угу. Я засвітився ось від этого хлопця, так? Чи ні? И только коли ласка меня не подтискай тут. Так, ты два. Так, ты семерки повинен долетать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Опляй. Над головою шмых. Пролетело. Ай, ремка была. Добре. Я ще раз добре. Ай-яй-яй-яй, як добре. Ну давай, ще. Путінька. Там уже його не було. Пойдем заберем. Ой, зараз ваншот повесить ніхто. Хоть стоит ще тут. Катится. Так.
Эх. Не полетело, не полетело. Что, будем сподеваться на то, что ваншот не повесить? Вот это вот пацан. Комет, ты где? Так, підлетів ще один. Боже, ну что это было за позиция такая? Так, одну хвилинку, зараз вертаюся. Так, няблага адгулялі, але магло быць і лепш, насамрэч. 3900. Усяго ж. Нягледзячы на тое, што мы задачу выканалі сённяшнюю, все ж таки хотелось трошки больше. Ой, ну ладно, давайте будем на Линксе. Паспрабуем хотя б 2 баі загуляць. Але вельмі хочется, каб з аднаго бою, з першага разу все ж таки было выкананае. Аня, ты писала гэта даўно? Я ўсё яшчэ тут. Ці зараз, бо я нешта прапусціў. Быў заняты боем. Магчыма, даўно. Чаму пытаю? Тому што мне піша, што толькі я на струме сяжу. Цябе няма. Так, ой, десятки. Мапа не так, каб на ЛТшце гуляць. І ЛТшка гаўно. Не, магчыма, ЛТшка не самая кепская, далёка не самая кепская, бо я бачу, што людзі на ім робяць вельмі добрыя рэчы. Але ў мяне ні чорта не атрымліваецца на ёй гуляць. Яна для мяне гаўно. Бо глядзіце, агляду няма ніякага ўвогуле. Што гэта за агляд такі? А ёй толькі прарывацца праз хмызы, каб... Ну вось, аб чым я кажу. Аб чым я і кажу. Ну вот, блядь, яшчэ і рэльеф такі. $328, вы паглядзіце на гэта. І што, я зноўку не трапіў яго? Блядь, куды ты лезеш? Што такое з гэтым танкам? Не, говно. Не моё. Зараз уключу гэтых, мне патрэбны перапынак хвілінку. Літаральна.
separerat bandet. Där gick bandet. Vi står stilla. Bandet lagat. Kör. Bandet är trasigt. Vi är stillastående tills det är lagat. Так, добре, я повернуўся. Гэта зразумела ўжо паражэнне. Куда ты едзеш? Ой, у тебя ў спине нехто. На што яго глядзець? Гэта што быў бот? З подпалом. І што сабе? Так. Добре, апошні бой на Лінксі. Там будем вырашаць, што з ім рабіць. Таму што, шчыра кажучы, надоело. When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards, just for a minute, I'd hold on to you before the memory's gone. I remember you, you lift my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. Так, у супротивниках М41 и Линкс, а у нас Ева, ага. Я б хотел проехаться по центру. Каб перахапіць кагосьці з ЛТ. Магчыма, гэта будзе варожая ELC, каб яна не ставала ў кусты, як музы. Паспрабуем низом проехаться. Проехать вверх, переключивши режим двигуна циркулевика. Подшаг 12Т. А вось і ён. О, глянь-ка, як добра кінув. Што ты тут забыўся, а? На што ты сюды едзеш, дебіл? Блядь, дурань.
Я спадзяваўся, што ён тут стане і будзе свяціць усіх наўкола, а ён паехаў, няхай здыхае. Так, бачу, што іх LC стала в мазах. Ну давай подключаем хуткасці трошки. Ой-ой-ой. Погляди на яго. Ты будешь дапамагаць мне ці не? Добра, елку у іх забралі. Елку забралі, застаўся Лінкс. А Лінкс, гэта ўсё ж таки сталі ўдваіх тут. Добра. А спрабуем ім дапамагчы. Так, ён шотны, да я шотны. 4, 3, 2, 1. Вось я дурань. Я не заўважу, што Лінкса знішчылі, ну... Індейка знішчыла Лінкса. Карацей. Нягледзячы на тое, што тут быў прастор для мяне, я ўсё ж такі адгуляў гаўняным. Не мой гэта танк. Факт. Не мой. Я нават не ведаю, што з ім рабіць. Ебер 90, а потым што за ім там будзе Ебер 105? Ну так. О, у меня нават знижка ёсць на ім. І тут знижка, і там знижка. Ой, халеры, бяры гэтых танкі. Знак Ебер 105. Ці патрэбен ён мне ўвогуле, калі не атрымліваецца нармлёва гуляць? Шчыра кажучы, не ведаю. Шчыра кажучы, не ведаю, бо нейкае гаўно атрымліваецца ўсё ж такі з гэтымі танкамі. Я маю на ўвазе менавіта колавікаў. Не які-небудзь там іншыя. А вось колавікі гэта поўнае гаўно. Можа прокачаць толькі летоўку, слухайце, што я іх прокачаю. Все равно не атрымаецца іх з імі нармалёва гуляць. Буде не падабаецца. Дурны геймплей, дурная механіка, якая не атрымліваецца засвоіць. Карацей, калі спатрэбіцца, я ўвогуле прокачаю іх па гэтым. За вольны досвід. Вось так. А тут у нас што? А тут у нас тады мы добавим, ведаеце, кого дададзім? Мы дададзім ўсё ж таки прокачку фаша. Вось я хацеў фаша. AMX. Так. Чакай. Зараз мы пройдзем тут. Ёсць. І пойдзем вось такім чынам да фаша. Што тут у нас? Так. Добра, а гэтага ўжо можна гуляць, так я разумею? Мікс, 7 ўзровень, усе такія справы. Купляем яго. Так. Чакай, гэта ўбраць, гэта як асноўны пазначыць. Сюды, вось ён у нас. Так, што у нас маецца?
Что это уволь, дороги такие. Ой, бляха, страшный танк некий. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, чи могу я усталяваць вось гэта? Так, гэта я могу. Гэта могу. Добра. Что гэта у нас будзе? 212, на 7 узроўні 135. Вау, тут нема што рабіць з гэтай пушкай. Гэтая гармата поўнае гаўно. А тут 100 миллиметров и ДПМ меньше. 0,34, 0,34. 300 шкоды, 240 шкоды. Перенабивание гарматы 6,9, 9,2. Угу. Не, лепей гэта будзе, конечно. Гэта мы дакладна? Ці можна усталяваць яе? Ай, добра як. Ну, давайте так. Тут мы будем усталёўваць дасылальнік. Тут, калі што, агляду у нас няма, таму трэба што? Трэба зведзенне будзе, так? Дзе наша зараджанне? 5,85. Так, дзе? Ідзе адсюль. Роскіт 0,33, 2,21. Трэба будзе ўсё ж такі... Дзе ён гэта? Стабилизатор. Тут наводка, только стабилизатора нема, так? Добра. И что яшчэ можна зрабіць? Поворот. А, калі што паднаміцца, што у нас? 20-20, повороту 25. Магчыма так? А? 27 одразу. 25? 25, 27. Ну, такое, но... Не казаць, каб яно нешта тут вырашала. А тут... 12,54. 117... 18 коневых сил гэтых дадаецца. Не 16, амаль што 17. Дайце лепей, магчыма, вось так будзе зрабіць. Бо гэта ўсяго патрошкі дадае. Угу. Вось так і зробім. Так, а як заўсёды рыштунак напоўніць? Так. Зараз у нас што усталявана? Добрая гармата. 4 выстачыць. 50, няхай так будзе. Выгляд. Што у нас французская ёсць? Што за канал? Нейкая жаба. Кира под прицелом. О! Рудж нейкія. А няхай будзе, чаму не. Так, і зараз рэкрутаваць трэба. Што ў нас ёсць? Чарапашкі ниндзя ёсць. А чаму не? Раз, два, три, 4, акурат чарапашкі ниндзя. А пад кіраўніцтвам каго? Хто ж будзе кіраваць чарапашкамі? Шрэдер, няхай будзе Шрэдер, што тут уже? Давай, дзе чарапашкі? Леонардо. Так, Микеланджело і Рафаэль. Так? Я нават памятаю, як іх завуць. Амаль што ўсіх. Так, што ў нас? Баявое братство ўжо выкарыстана, так? Мы гуляем за ПТ. Няблага ў іх маскіроўка, калі што, але гэта першаснае. Другаснае будзе ремонт, і трэцяснае гэта маскіроўка.
Так, тут то и самое. Тут плавный поворот. Ремонт. И маскирование. Маскирование. Так. Виртуоз ці бездорожжя. Плавный ход. Кстати, тут у этого аж ну 3 навыки. На ходу подчас стрельбы. Поворот у машины на 5%. Не, ось давай так. Сюди. Ремонт так само. І маскування. А вже потім останні 2. Та усіх було амаль однаково. Агульно так. Ремонт. Маскування. І тебе так само. Тільки з одною розницей, що це буде інтуїція, а не щось інше. Так. Усё. Добре. Ой, страшно які, слухайте. Рої і все такое. Бегли, поехали, я б казав навіть. Sorry for the heartache and saying goodbye, for wasting your time, for wasting your time. I don't know how we growing, I'll be moving, no, I'll be moving on. Gotta let it go. Ох, мені ж то довго шукаю гэты бой. Мамаць родном шукае нечага неверагоднага. Так, гэта цикличка. Куда мы можем поехать? Ці нас будут пробивать, ці не. Мы гуляем супраць 8. Трэба ўперад, калі што, стаць у гэтых музы паспрабаваць цэнтр адкідаць. Ну, вось сюда адкідаць. А ўжо потым поедем на рагу, станем тут. Вось гэтая гучка. Нават не ведаў, што Шродар такое можа. Так. А ў цэлым-то нармалёва яна вяртаецца. Адзінае толькі што у ГН у яе гаўно. Ну, проехали все. О, один раз есть. 12 темп. О. Есть. И другий раз есть. И третий есть. Ну, слухайте, нормальный докладный стрелок. Нормалево так лупить. СНВ плоскуть, ты что робишь? И роуцу завалила моего. Коли ты тут ездишь, дурень? А тебе отказ.
Добре, трималася. Ой, боже, ну хоч ти його відключай, чого він реве так? Челленджер здох. «12 Неужели ты думаешь, что ты переживешь зараз? А осень не переживешь. Слухай, пацан. Ой, ну ні, ну. Як так? Ну все ж було добре. Холера, гляди, як їх просто розшапляє. Ти знову тут. Ну все, і увесь бой. 14-1. Холера, глядиш ти. Просто з'їли команду супротивників, навіть не зауважили. 14-1. Хто може бути горшим? Жесть. Нема слова просто. Ну, перша ступень гэта была. 2000 шкоды і першая ступень. Дзіўна, дзіўна, дзіўна. На жаль, не ведаў, што гэты ёлупень так арэ. Ну, крычыць, прабачце, арэ, гэта не тое. Ён крычыць так. Мне не падабаецца, калі што. Але рогі падыходзяць. Рогі на танку. Яны нармалёва выглядаюць, яны для Шрёдера падыходзяць. Няхай, ну краце, замянілі мы Лінкса на гэтае гаўно. Прабачце, не гаўно змянілі на гэты танк. Яшчэ не ведаеце, гаўно гэта будзе справа ці не. Паглядзім, яшчэ хацеў вось што паглядзець браніраванне. 140. То бок, вось тут у нас 140, так? Дзе? Паглядзім, паглядзім. Добра. На гэтым на сённяшні дзень усё з танкамі. Хуценька я пайду ў Еўратрак-сімулятар. Вось, трэба толькі кое-што яшчэ парабіць. Нейкія такія дробязныя асабістыя справы. А з вамі я ўжо развітваюся на сёння. І з танкамі таксама. Хуценька пабачымся, а з танкамі ўбачымся ўжо заўтра. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Разам мы пераможам і да пабачэння.